Добрый день, паважанае спадарства. Гаворыць і паказвае свабода. Вы слухаеце празкі акцэнт. З вами я, а таксама мае калегі Францішак Вечорка. Францішак, прывітанне. Алексей Знаткевич. Добрый Алексей. вечер. І Віталь Саганкоў. Добрый вечер. Спадарства, сёння другі дзень зняволення прэтэндэнта на прэзідэнцкую пасаду Віктара Бабарыкі. Сёння апошні дзень збору подпісаў за прэтэндэнтаў на прэзідэнцкую пасаду і таксама другі дзень фактычна спантанных пратэстаў, якія ахапілі літаральна ўсю краіну. Так што адзін працэс пераходзіць ужо ў другі. Вот я прапаную паговорыць пра вынікі гэтага дня. Францішак, вот як бы вы маглі ахарактарызаваць в цэлым кантэкст таго, як праходзіла гэта сёння? Учора, магчыма, міліцыя яшчэ не зусім зразумела, што это такое. Сёння, так здаецца, яны вельмі добра зразумелі, што это такое і якім быў адказ. Калі гэта ацэньваць у фармаце спартовай гульні, то я скажу, што 1-1. Тое, што было учора, гэта была перамога дэманстрантаў. Яны былі больш арганізаваныя, карысталіся ютубам, тэлеграма, каардынавалі сваю дзейнасць. А сёння каманда ўладаў, спецслужбаў АМАПу ўзяла рэванш. Яны загадзя заблакавалі інтэрнэт, праз тэлеграм не было магчыма каардынавацца, і тыя пратэстоўцы, якія нават сабраліся сёння, яны не ведалі, у які бок калёне рухацца, яны не ведалі дакладна, дзе галава калёны. Пастаянна адчувалася нейкая паніка ў розных частках гэтай калёны, дык разганяюць ці не разганяюць, збягаць ці не збягаць. Сённяшні дзень для пратэстоўцаў быў такі вельмі няпэўны, такі момант разгубленасці. І той святочнасці, якая была учора, сёння я не назіраў. Ваша ацэнка, калі казаць пра колькасць, ці можна сказаць, што сёння была, скажем, колькасць большая ці меншая, што органы правапарадку, скажем, сёння дзейнічалі больш брутальна, оно так выглядае, бо сёння фактычна былі масавыя затрыманні. То есть, ці можна сказаць, што пратэст нарастае, а супротив ему слабее, ці наадварот? Это да мяне пытанне? Віталь. Так, я думаю, можна ўжо рабіць пэўныя высновы пра стратэгію ўладаў ці сілавого блока ўладаў, што на сённяшні момант адно і тое. І стратэгія, мне здаецца, у іх такая, каб, па-першае, каб пратэст не ішоў па нарастаючай, каб ён не набываў характар снежнага кому, і ў гэтым сэнсе ўлады маюць пэўны вопыт. Мы памятаем, як у 2011 годзе так званыя маўклівыя пратэсты, калі яны толькі з'яўляліся, першы раз прыйшло некалькі дзесяткаў чалавек, потым некалькі сотняў, потым тысячы людзей выйшлі на вуліцы Менску, і ўлады зразумелі, што трэба спыняць, і пачалі вельмі жорстка разганяць гэтыя маўклівыя пратэсты. Прыблізна тое ж самае адбывалася ў 17-м, калі адбываліся пратэсты супраць дармаедскага, так званага дармаедскага дэкрэту. І таму гэтыя метады ўлады напрацаваны. Па-першае, даволі жорстка ізаляваць лідараў, актывістаў. Мы ведаем ужо і в кампаніі Бабарыкі, у кампаніі Ціхановскага, і проста палітычныя лідары, як Статкевіч і Северынец, сядзяць на сутках. Па-другое, запалохаць іншых. Я думаю, гэта і тлумачыцца тыя жорсткія умовы, фактычна, якія прыроўніваюцца да катаванняў, пра што расказваюць тыя людзі, якія выходзяць з гэтых сутак. Напэўна, на гэта і ёсць эфект, каб яны выйшлі, расказалі, і каб усім проста было страшна, каб людзі былі застрашаныя, каб яны не думалі нават пра думка пра пратэст у іх не ўзнікала. А таксама, такія чыста арганізацыйныя метады, калі людзі проста выходзяць стаяць на вуліцы, альбо асобных хапаць, альбо запалохваць іх, як это было ўчора, калі ездзілі аўтазакі. То бок самыя розныя метады і сродкі, каб пратэст не нарастаў, каб яго спыніць зараз, не чакаць 9 жніўня, а каб ён не прыйшоў менавіта па нарастаючай да дня выбараў. Алексей, про это уже шмат хто пісаў, што беларускія ўлады ідуць, так бы мовіць, па стапах дыктатараў Паўночнай Афрыкі, часоў арабскай вясны, калі, прынамсі, в Егіпце, я, дарэчы, сам тады быў, тады в 11-м годзе, просто быў адрублены інтэрнэт весь
по всей краіне, ну кроме там я не ведаю спецслужбаў можа быть. І вот тое, что Францішек распавёў, что як бы люди на плошчы як слепые оказываются. Ну вот на ваш погляд, наколькі это эффективно, ці ёсць какие-то іншыя як бы сродкі камунікацыі? В Египте это не надто дапамагло ўрэшце рэшт. Я думаю, што некаторыя на розных узроўнях гэта можа працаваць па-рознаму. Калі людзей сапраўды мала і калі гэта толькі першапачатковы этап, то гэта дастаткова эфектыўна. Тое, што людзей вот сёння заблакавалі, тое, што адключылі мабільную сувязь, ну відавочна, што гэта часткова спрацавала і, магчыма, выйшла менш людзей, чым магло б выйсці, калі працягваўся той же жывы эфір, калі б людзі бачылі, што далучаюцца больш людзей. Бо ўчора гэта працягвалася дапазна, за поўнач далёка. Сёння, праявіўшы такія рэпрэсіўныя захады і адначасова пры гэтым заблакаваўшы часткова камунікацыю, улады здолелі чагосьці дасягнуць. Але ўсё залежыць, мне здаецца, ад нейкага парога. То бок за нейкай мяжой, калі выйдуць там, умоўна кажучы, 20 000 чалавек на вуліцы гораду, то камунікацыя ўжо пойдзе па-іншым. Да? То бок людзі могуць папросту ужываць звычайную мабільную сувязь, каб далучыліся іншыя людзі. Людзі могуць папросту бачыць, што адбываецца ў горадзе, людзі могуць ведаць гэта праз нефармальныя каналы камунікацыі. І пытанне толькі ў тым, ці атрымаецца ва ўладаў збіць хвалю, ці гэтая хваля будзе нарастаць, і ў нейкі момант вось гэтыя спосабы могуць стаць проста неэфектыўнымі. Бо інакш улады самі згубяць свае ўласныя сродкі камунікацыі. Францішек, а вот скажите, у вас есть адчуванне, як это арганізавана? В якой ступені тут элемент арганізацыі, в якой элемент спантаннасці? Бо я так разумею, что, скажем, команда Бабарыкі, яна не заклікае, нават не заклікае да гэтага, я уже не кажу, не арганізоўвае гэтага. А хто это арганізоўвае, ці это ўвогуле, як казаў таварыш Сталін наконт вставання у гонар Ахматавай, хто арганізаваў вставанне? Вставанне ніхто не арганізаваў, здаецца, сёння гэта было увогуле ініцыятывай нізавой. Ясна, што спадарня Кавалькова, Казлоў, Губарэвіч, яны абазначылі час. Яны ўчора вечарам і, ў прынцыпе, досыць неясна сказалі, што сёння акцыі працягнуцца, прыходзьце. А людзі, якія потым ужо прыходзілі, яны не кіраваліся нейкімі указаннямі палітыкаў, яны самі выбіралі месца. І глядзіце, як толькі разналі плошчу Кубаколаса, тыя, хто паспелі ўцячы, яны паехалі на Грушаўку і там сабраліся. Калі аўтазак пад'ехаў на Грушаўку, так, наколькі я чуў зараз, яны збіраюцца каля ГУМа і каля КДБ. То бок людзі проста дамовіліся ва ўсіх гарадах праз чацікі, праз групы, праз тэлеграмы, што яны выходзяць на цэнтральную вуліцу горада, калі такая ёсць, калі такой няма, то цэнтральную плошчу. І калі з аднаго месца іх выганяюць, яны проста збіраюцца ў іншым. Таму гэта вось такі, як вада, як ганконгскія пратэстоўцы слоганам сваіх пратэстаў выбралі «Будь як вада», так і беларускія пратэстоўцы становяцца такімі няўлоўнымі. Ну і таксама важны момант сённяшняга пратэсту, што ў адрозненне ад учора ён стаў агульнабеларускім, ён перайшоў у рэгіёны. І вось гэта вельмі цікавы тэст. Цікавы тэст для ўладаў, ці здольныя яны будуць разагнаць адначасова шмат пратэстаў і ў Менску, і ў Віцебску, і ў Лідзе, і ў Берасці. Ну, пабачым. Алексей, я хочу наступную тему больш шырокі все ж таки контекст, бо палітыка адбываецца не толькі на плошчах. Вот звярнуць увагу на учорашнюю сустрэчу в МЗС, куды запрасілі паслоў краінаў Еўразвязу. І там былі не толькі кіраўніцтва МЗС, але і спадар Тэрталь, калі я не памыляюся, кіраўнік дзяржкантролю. І вось я сёння пачытаў у нашай Ніве пра тое, што гэты спадар, недавно прызначаны, просто фактычна адкрыта хаміл, як і як бы сваім калегам, дыпламатам, і паслам. Ну, как перадаюць паслы его, так сказать, ему отказали адпаведным чынам, але вот тут цікава такая дваістасць. З аднаго боку, як бы беларускія ўлады запрашаюць паслов, што бачыце, мы вот хочам дыялогу, мы не хочам разрываць эту сувязь з вами, з Захадам, а з другого боку, калі вот приходит чалавек новый, з новой команды, который им просто фактычна кажа, знаете что, а пойдите вы все. Так вот это вот як бы якое сапраўднае пасланне вышэйшай беларускай улады з улікам таго, што адбываецца на плошчах і на вуліцах.
Ну, па-першае, я не магу до конца быць упэўненым, што там дакладна перададзеныя ўсе нюансы. Магчыма, ён пры тым, што ён хаміў, ён таксама даваў нейкія аргументы і спрабаваў пераканаць заходніх паслоў, што все робіцца, так бы мовіць, у межах заканадаўства і што мы змагаемся са злачынцамі з рэальнымі і таму вы не павінны ўмешвацца. Я задаваў пытанні заходнім аналітыкам Эндрю Уилсону, аўтару кнігі пра Беларусь, таксама Йоргу Форбрігу з нямецкага фонду Маршала, у якой ступені Захад гатовы заплюшчыць вочы на тое, што будзе адбывацца ў Беларусі і калі будуць адбывацца масавыя рэпрэсіі. І ён сказаў, што фактычна беларускі рэжым навучыўся з досведу 2010 году, што калі зрабіць масавы разгон з такімі маштабнымі рэпрэсіямі пасля выбараў, відавочна, што Захаду давядзецца нешта сказаць і можна папсаваць адносіны, а ў цяперашняй сітуацыі патрэбныя нейкія хаця б кантакты, патрэбныя нейкія грошы. І вось яны спадзяюцца давіць такое пасланне, што мы пакуль як бы спрабуем малой крывёю абысціся, да, патушыць гэта, і мы дзейнічаем у межах беларускага заканадаўства. Відавочна, што Захаду цяпер хапае сваіх уласных праблем і хапае пра што думаць, і таму, магчыма, яны не надта ахвоча будуць рваць адносіны з Беларусю, асабліва ўлічваючы геапалітычны кантэкст. Але будзе нейкая мяжа, калі проста ўжо будзе немагчыма працягваць, так бы мовіць, звычайныя адносіны business as usual. І вось паступова сваімі крокамі беларускія ўлады, мне здаецца, робяць тое, што калі в 2010 годзе это адбылося пасля выбараў, сёлета гэта можа адбыцца яшчэ да выбараў. Віталь, я вас попрошу пракаментаваць ініцыятыву Віктара Бабарыкі, якую ён як бы з турмы з косным чынам паслаў сваім відэазваротам. Ён перад тым, як яго затрымалі, ён казаў, што я як бы рыхтую зварот, у меня ёсць зварот на той выпадак, калі я апынуся за кратамі. І, дарэчы, вот мне распавядалі, што многія людзі, значыць, там вот на пікетах казалі, ну вот Бабарыка ведае, у Бабарыкі ёсць план. Вот мы даведаліся этот план. Этот план референдум об вяртанні Конституцыі 94 году. Ну вот собрали тут фактычна за некалькі тыдняў амаль 500 000, так что как бы 500 000 это реально собрать, там, скажем, за это. Вот как вы оцениваете эту идею? Она, до речи, в нечем подобна на идею Владимира Мацкевича про скликание установчего сходу. Но это как бы есть установчий, такие своеасаблівы установчий сход, вырашение конституційного питання. То есть как бы перпендикулярно этой кампании выборов. Мы не играем в выборы, мы навязываем, накидаем іншую гульню, ломаем правила, ломаем систему. Зламаем? Ну, мне падаецца, зараз і нават мы бачым, няма ніякай такой вялікай зацікаўленай рэакцыі на гэтую ідэю. Просто зараз народ такі актыўна падключыўся, ну, скажем, в эту выбарчую кампанію, падключыўся в тым ліку абараняць і выступаць за Віктара Бабарыку. Ён, ну, не гатоў будзе так адразу пераключыцца на зусім іншую задачу. Все-таки народ успрымае выбары менавіта як змену ўлады, і у большасці людзей, напэўна, ну, в голове такая, в принципе, чародность все-таки стоит. Спочатку зменить уладу, потом уже думать про конституцию, про змену конституции. И коли, может быть, нават логичное разважание, что змена конституции, она и будет приводить до змены улады, яны, ну, так не будут успрыматься большасцю. Нельзя сказать, что это вот такая речь, якая будет моцна мобилизовать, скажем, людей, широкие массы. Это ж вот намагание Владимира Мацкевича про установчий сход, яны даволі давно гучаць, я б сказал, не менш года, і, ну, акрамя некалькіх, там, не ведаю, сотняў его падтрымоўнікаў, прыхільнікаў Фейсбуку, не выходзяць за межы гэтыя. І сказаць, што вось зараз гэта будзе такая палымяная ідэя, якая захопіць людзей, мне так не здаецца. Все-таки мне здаецца, што людзі настроены змагацца, настроены нейкім чынам змяняць уладу на гэтых выбарах, ці калі нельга ўжываць слово выбары, то падчас гэтай выбарчай кампаніі. Но вот баюся, што ідэя з гэтай рэферэндумам па Конституцыі, ну, не тое, што запаліць шырокія народныя масы. Францішак, і ваша ацэнка? Ну, вот Віталь сказаў, выбары, ну, ёсць невялічкі, дарэчы, шанец, на мой погляд, што Бабарыку ўсё ж таки зарэгіструюць. Тут і слова Лукашэнкі, і слова
Ермошиной такие ускосныя. А если не зарегиструюсь, то тады як бы все вот тыя люди, якія ну все ж таки вот да апошніх 2 дзён пратэст каналізаваўся ў канвенцыйныя формы, збор подпісаў пад нешта. Бабарыка прапановвае працягваць збор подпісаў, ну уже пад нешта іншае. Я хтосьці горка пажартаваў, што беларусы пратэстуюць стоячы ў чэргах. Так вот, может быть, все ж таки в этой идее есть некое рациональное зерня, бо вот, как сказал Виталь, люди готовы протестовать, усе? Кольки готовы биться с милицией? Мне здаецца, вот сённяшнія падзеі, менавіта сённяшнія падзеі показали, что, по-першае, эта справа непростая, а вот миллионов, которые были бы готовы биться, которые бы змели любые милицейские кордоны, про якія, до речі, казаў Бабарыка, ну, здаецца, я сёння вот ніякіх няма. Ну, людзей натхняе вуліца, людзей натхняе экшн, калі нешта адбываецца, як толькі з'явіліся чэргі вакол пікетаў Ціханаўскай у Менску, адразу пачалася вось гэтая, кажуць, дзвіжуха, абмеркаванне ў чатах, пацягнуліся тыя людзі, хто былі альбо за кулісамі збіралі подпісы, і пацягнуліся нават тыя, хто не цікавіліся палітыкай. Як толькі з'яўляецца вуліца, як толькі людзі выходзяць, адразу падцягваюцца ўсе іншыя. Таму просты збор подпісаў... Франк, я вас перапыню. Так, вуліца, але эти люди шли на дзеянне, якое было дазволенае, нават як бы ухваленае уладамі. У нас выборы, улада абвясціла, Лукашенко абвясціў, і люди збіралі подпісы падчас гэтых выбораў. Безумоўна, і таму задача палітыкаў і Бабарыкі у тым ліку знайсці такія формы, пры якіх у іх з'явіцца легальная магчымасць выводзіць на вуліцу людзей, праводзіць масавыя сходы. Калі гэты збор подпісаў пад рэферэндум ператворыцца ў такую масавую кампанію, набудзе гэта нейкі легальны статус, у чым я вельмі сумняюся, то з'явіцца магчымасць сапраўды агітаваць, калі сапраўды Палата прадстаўнікоў прыме гэтыя 400 колькі там тысячаў подпісаў, але гэта малаверагодна. У прынцыпе, малаверагодна, што рэферэндум па Канстытуцыі альбо павяртанне да Канстытуцыі ў Беларусі магчымы. Таму я падтрымліваю думку, што для бальшыні беларусаў сапраўды спачатку змена ўлады, а потым усё астатняе. І адказваючы на пытанне пра рэгістрацыю, я думаю, што рэгістрацыя Бабарыкі, Ціханаўскага, Цапкалы, ну, Цапкалы, можа, у меншай ступені, для Ціханаўскай і Бабарыкі, яно дасць вельмі шмат галаўнога болю ўладам. Калі зарэгіструюць Бабарыку, гэта яшчэ на некалькі месяцаў працягне вось гэтыя масавыя сходкі, чэргі, пікеты, пратэсты. Ну, с этого боку, ведаете, вот мы все читали этот манифест, так сказать, Петра Петроўскага, я выношу задушки як бы моральныя ацэнкі яго, але ён, як бы там слушна, так сказать, адзначыў, што нерэгістрацыя Бабарыкі стварае пэўныя праблемы з легітымнасцю. Нават ён это разумее, а значит і іншыя людзі в тым ліку і, так сказать, датычныя да ўлады. Яны это разумеюць, это выклік. Я б хотел поспрачацца і з Франакам і з Віталём па двух пунктах. Па-першае, я не зусім пагаджуся з Віталём тым сэнсе, што няма зусім пазітыўных водгукаў на эту ініцыятыву Бабарыкі. Якраз сярод ягоных прыхільнікаў я ўжо заўважыў, што некаторыя людзі ўспрымаюць, ну, я думаю, што яны многія любую ініцыятыву Бабарыкі ўспрынялі пазітыўна, бо гэта новыя людзі, якія прыйшлі ў палітыку, і яны бачаць у Бабарыку такую новую фігуру. Ён сапраўды прыцягнуў нейкую частку гарадской сярэдняй класы, вось тыя людзі, якія раней не верылі апазіцыі, яны вераць Бабарыку. Таму яны, в прынцыпе, гатовыя працаваць на гэты рэферэндум, калі ён гэта гаворыць. Другая рэч, што шмат будзе залежаць ад таго, ці зарэгіструюць сапраўды яго. Калі яго не зарэгіструюць, то мне здаецца, якраз многія прыхільнікі Бабарыкі будуць гатовыя займацца менавіта гэтай кампаніяй рэферэндуму, таму што яны бачаць персаніфікавана альтэрнатыву Лукашэнку менавіта ў Бабарыку. Ёсць такія людзі. Другі момант яшчэ вось тое, што казаў Франак, што людзі, для іх важная вуліца. Якраз сярод тых людзей, якія прыйшлі у падтрымку Бабарыкі падчас гэтай кампаніі, ёсць частка людзей, якія не асабліва-то і хочуць, мне здаецца, выходзіць на вуліцу. Для іх гэта не зусім тое, чаго ім хочацца. Яны б хацелі якраз дзейнічаць у межах, вось, як ён сам пачынаючы гэтую кампанію, казаў, цалкам у межах працэдураў, цалкам у межах законаў, да, а
калі, умоўна кажучы, яго не зарэгіструюць, то выходзіць на вуліцу ягоную падтрымку, адпаведна, будзе ўжо нелегальна. І таму пытанне галоўнае, наколькі вось здолеюць аб'яднацца, на маю думку, гэта крышку розныя групы людзей, якія адчуваюць, што Бабарыка галоўная альтэрнатыва Лукашенку, і што гэта сапраўды чалавек, які прыйшоў, каб змяніць Лукашенку, і тыя людзі, якія, в прынцыпе, з энтузіязмам успрынялі з'яўленне Ціхановскага, які адразу сказаў, што выбараў няма, і нам трэба ісці там змятаць гэты рэжым. Гэта крышку іншыя людзі, мне здаецца, і паводле месцаў, дзе яны жывуць, то бок відаць, што Ціхановскага больш падтрымлівалі ў меншых мястэчках і ў абласных гарадах. І таксама гэта і часам і бяднейшыя людзі, можа быць. І пытанне ў тым, ці здолеюць вось гэтыя плыні неяк аб'яднацца ў нейкую агульную стратэгію. Мне здаецца, што якраз у гэтыя дні ўлада будзе спрабаваць накіраваць вось гэтыя плыні ў розныя бакі і прытушыць іх паасобку. Коллеги, ну и апошні сюжет таксама сённяшняга дня – это визит Лаврова, а может быть больш яскравыя – это заявы Дмитрия Пескова. Отказ Менску, что якія змовы? Назовите, так сказать. Вы кажете, что маски сорванные, так и кто под маской? Это з одного боку, а з другого боку заява Пескова, что мы нікого не падтрымліваем на беларускіх выборах, нікого, в тым ліку і Александра Лукашенко, так можна прочитать, так можна зразумець. Правда, нікого не падтрымліваюць, Віталь? Ну, думаю, фактычна можна сказаць так, паколькі значна менш падтрымліваюць Лукашенко, чым раней. Маецца на ўвазе, што, канешне, ёсць разуменне нейкай геапалітычнай важности, в тым сэнсе, что Лукашенко дае России, что, перш за все, ён, так сказать, не дазваляе Беларусі выйсці з этих пророссийских структураў геапалітычных і накіравацца, образно кажучы, там, адным словом, у бок Захаду ці ў бок незалежных існавання. І в гэтым сэнсе Россия разумее важнасць Лукашэнкі, але яна таксама разумее, што ён уже настолькі ёй надакучыў, што і трэцяе, што ён, напэўна, можа перамагчы і без яе падтрымкі, без падтрымкі России. Это першае. По-другое, Москва, мне здаецца, в пэўным сэнсе, не гледзячы на нейкія міфы, там, прапаганды Соловьёва, разумее, што, в прынцыпе, ад яе мала што залежыць. То бок, не можа она, калі б хацела, нават замяніць Лукашенко на нейкага свайго адназначна яшчэ больш паслухмянага прарасійскага адназначна стаўленніка. Гэта больш са сферы міталогіі, гэтага няма. І яна это разумее, і таму прымае лепшае рашэнне не ўмешвацца, па-першае, потому што сапраўды, відаць, як яна разумее, як яна думае, Лукашенко пераможа, і навошта нам звязвацца з гэтымі усімі, скажем, арыштамі, катаваннямі, з гэтымі всякімі нехорошымі працэсамі, якія пройдуць в Беларусі. По-другое, все гэтыя працэсы, на думку Москвы, яны аслабляюць Лукашенко. Мы докладно памятаем 10-й год, калі разгром, посадка кандидатаў прэзідэнты, разгром плошчы і 700 арыштаваных чалавек в один день. Яны просто обрубили все адносіны Лукашэнкі офіцыйнага Менска з Захадам і поставили Менск такую непосредственную залежнасць от Москвы, что вылілася падпісанне Евразійскай супольнасці, потым Евразійского союза і большай залежнасці Лукашэнкі палітычнай і эканамічнай. Таму не только могуць глядзець і назіраць, як Лукашенко сваімі дзеяннямі зноў подрывае сваю легітымнасць, зноў подрывае свае адносіны з Захадам, і потым здымаць, што называецца, пленку з гэтага, здымаць вершкі з гэтага працэсу. Францішак, а вот вы лічыце, сённяшні это і визит Лаврова, і, они там нечто, так сказать, подкалывали один одного, там Лукашенко сказал: ой, да у нас не искрит ничего с Путиным, тут сказал Лавров. А вы знаете, когда искрит, оно часом и, так сказать, зажигание, тогда наперед едем. И такие, так сказать, пинг-понг с Песковым, але это такие милые бронятся, только тешатся, это милые тени. То есть это фактично, коли читать подтекст, это карт-бланш. Я не веду это карт-бланш, але мне здаецца, што гэты градус, гэтая цеплыня ці холад адносінаў, ён не памяняўся асабліва. Яно як застаецца такім халодна напружаным з зімы, з тых самых злашчасных перамоваў і дарожных картаў, так яно і не мяняецца. Ясна, што яны абменьваюцца нейкімі уколкамі,
абменьваюцца нейкімі дыпламатычнымі жэстамі, часам пазітыўнымі, негатыўнымі, але адносіны то не памяняліся. Я згодны з Віталём, што задача Расіі не змяніць Лукашэнку. У іх няма тут лепшай альтэрнатывы, няма сваёй партыі пакуль што. Это не значит, что она не з'явіцца. Але ў іх задача аславіць яго, тому што Расія ідэальна мець слабога Лукашэнку. Што цікава, што на гэтых выбарах і вось гэтымі разгонамі у Лукашэнкі ўжо не будзе магчымасці валіць усё на Маскву, як у 10-м годзе. Бо ў 10-м годзе ўся прапагандысцкая машына працавала, што гэта не Лукашенко разганяў, гэта злыя ФСБшнікі сядзелі ў апараце і прымалі рашэнне, а Лукашенко не вінаваты, бо ён хацеў сябраваць з Захадам. Цяпер, сёння, гледзячы па гэтых разгонах, ніякай Расіі тут не было. І гэта не Лаўроў сеў у рубільнік мапаўскага начальства і сказаў: разганяйце іх. Яўна гэты загад прыняўся ў адміністрацыі прэзідэнта з удзелам новага ўраду і КГБшнікаў. І тут на Расію зваліць гэтыя рэпрэсіі не атрымаецца. А таму і рэакцыя Захаду гэтым разам можа быць жорсткая. Ну, не больш жорсткая, але не менш жорсткая дакладна. Алексей, а вот как вы лечите вот сегодняшние заявы и Лаврова, и Пескова, они как-то какой-то Рубикон, то есть вот они как бы обозначают, что расейцы говорят: ладно, гуляйте нават в гульню про то, як мы вас, як вам перашкаджаем. Гуляйте, калі ласка. Ведаеце, мне здаецца, што для Расіі як бы чым больш Беларусь сапраўды сапсуе адносіны з Захадам, тым лепш. І вось я працытую зноўку ж Йорга Форбрига з нямецкага фонду Маршала. Ён сказал: Расія дастаткова часта жорстка ціснула на Беларусь, каб дабіцца саступак, але ніколі настолькі жорстка, каб рызыкаваць, што Лукашенко страціць уладу. І ў гэтым выпадку, мне здаецца, Лукашенко можа там перад Захадам разыгрываць карту, што тое, што я раблю супраць Расіі, што гэтыя пратэсты, яны інспіраваныя Расіяй, што гэтыя кандыдаты, яны фінансуюцца Расіяй. Але мне здаецца, што Расія дастаткова ясна бачыць, што пераканаць Захад цяпер у гэтым будзе даволі складана. І даволі цяжка будзе показать сапраўды, што вось это все інспіравана Расіяй, і Лукашенко тут абаронца нацыянальнага суверэнітэту. Мне здаецца, што Расія будзе выкарыстоўваць гэтую сітуацыю гэтаксама, як тады у 2010 годзе за пару тыдняў перад плошчай Лукашенко паехаў у Маскву і падпісаў дамову аб продажы Белтрансгазу. Яна будзе спадзявацца, што сёлета таксама атрымаецца нешта такое выціснуць з Лукашэнкі. І Сямашка ўжо гаворыць, што вось мы хочам пасля выбараў падпісаць, так, мы абавязкова зробім гэта, мы абяцаем вам. Я думаю, што Масква будзе спрабаваць штосьці атрымаць яшчэ да выбараў. Добра, дзякуй, вялікі спадарства, дзякуй, Францішак, дзякуй, Алексей, дзякуй, Віталь. Я думаю, что мы еще не раз с вами сустрэнемся, может быть, по больш радостным нагодам, в тым ліку і в межах этой кампаніі. А за увесь часным развіццём падзеяў вы, паважаныя гледачы і слухачы, сачыце нас